Еврорадио. Новины наша справа. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, у студыі Зміцер Лукашук, і адразу хочу папярэдзіць, нагадаць дакладней, што нас можна не толькі слухаць, але і глядзець у сацыяльных сетках Facebook, УКонтакце, Аднакласнікі, а таксама на канале YouTube. Наш сённяшні госць – анархіст Вячаслаў Касінераў. Добры дзень, Вячка. Вітаю вас. З якой нагоды запрасілі? Запрасілі з нагоды суда. Учора Вячаслаў прайграў суд дзяржаўнай тэлекампаніі АНТ і нашай доблеснай міліцыі. Але крыху перад гісторыяй, можа быць, з чаго ўсё пачалося? Вот што было першапачаткам, чаму сталася ўвогуле эта ідэя? Гэта ўся сітуацыя склалася? Ну, прынамсі, як анархіст я не вельмі давяраю нашым судам, нашай сістэме і даволі адэкватна разумею, чаго можна здабіцца такім чынам, чаго не. Таму, як бы першапачатковая эта ідэя была, напэўна, ад самага пачатку таго, як выйшаў гэты сюжэт. Я ведаў дакладна, што так ці інакш я пакажу, буду спрабаваць паказваць, што гэтыя людзі ўсё роўна як бы маюць нейкую надзвычайную ўладу і што, як бы, прынамсі, прызваць іх да нейкага адказу з дапамогай нейкай судовай сістэмы ў нашай краіны, прынамсі, немагчыма ніяк. Вось. І, напэўна, гэтая думка нарадзілася яшчэ ў СІЗА, прынамсі, дзе і пабачыў гэты самы сюжэт. Вось. І... Але, кажучы пра самы пачатак гісторыі, менавіта вот гэта і меў на ўвазе. СІЗА. Чаму ты апынуўся ў СІЗА? За што? Ага, да. Ну, я вырашыў выказацца. На той момант гэта была вельмі такая кіпушая сітуацыя ў краіне. Былі масавыя пратэсты супраць дэкрэта аб дармаедах, аб недармаедах, як іх там не называюць. Вось. І маіх таварышаў, як і проста журналістаў, як і проста нейкіх актывістаў гвалтоўна пачалі затрымліваць. То бок гэта быў момант, калі так званая лібералізацыя, якая там цягнулася 1,5 гады ці 2 амаль, яна скончылась. І як бы мы са сваімі паплечнікамі вырашылі як бы неяк выказацца наконт гэтага. І найлепшым варыянтам мы вырашылі вось абраць гэтага самага істукана, які там стаіць каля гарадскога вала, і як бы паказаць, што то, што они робяць, у прынцыпе тычыцца іх саміх. Весь гэты гвалт цемрашальны. Але, прынамсі, на крымінальную справу не разлічваў. Я ўсё-таки шоў так там, калі бачылі гэты відос, там відавочна, што чалавек ідзе на нешта адміністратыўнае, пераканаўшы такім паходкай. Ну, зразумела, вось тое, што гэты вот царскі гарадавы і гэты перформанс, які ты здзейсніў з гарадавым, гэта быў такі знак, ну, выказвання тваёй грамадзянскай пазіцыі. Так. Адпаведна, затрымалі і апынуўся ў СІЗА. І вось сядзіш ты ўвесь такі ў СІЗА, як на курорце, адпачываеш, і раптам... Ну, прынамсі, курортам гэта складана назваць, бо як бы ад пачатку яшчэ таго, што я знаходзіўся на Цыпе, там знаходзіўся так званай прэс-хаце, і там уздоўж да таго, што напрыканцы Цыпа таго ж там па мне вшы ползалі. Ось, я потым ледзьве адмылся ад гэтага ўсяго. Ну і калі мяне закінулі ў СІЗА, на каранціне я правёў амаль суткі. То бок, звычайна, людзі там шмат менш бываюць, такае падвальнае памяшканне. Вось. Ну і там, знаходзячись, я не ведаў дакладна, што адбываецца на волі, відавочна. Каналы толькі прадзяржаўныя, плюс нейкі такія палітычныя вкіды. Так, звярнуў увагу, каналы толькі прадзяржаўныя, нібыццам разлічваў, што там табе Белсат будуць паказваць. Ну, там у мяне проста быў таварыш, як бы, умоўна, сукамернік, і ён цэлымі суткамі наладкоўваў там розныя іншыя каналы. То бок, гэта цэлае было такое хобі, і там лавіліся, скажем, тыя каналы, они просто былі зашифраваны, розныя іншыя, нават спутнікавыя, як бы это не гучала. Вось. І там, да, там уже карацей, ну, я магу распавесці, як гэта адбывалася, ў прынцыпе, сітуатыўна ў камеры, то бок. Першапачаткова зашоў, відавочна, як бы, а навошта, ну, ты хто такой, што? Анархіст, зразумела. А па якому артыкулу? Па такому-то. А што ты тут робіш? З такім артыкулам, ну, часам на суд не прыходзіць. Што ты тут СІЗА закінулі? І ставілись больш жартліва да мяне, як бы, ніхто не ўспрымаў сур'ёз, думалі, ну, все, зараз домой на днях пайдзеш, там, суда, дык дакладна. І выходзіць гэты самы сюжэт, і мы сукамернікі кажуць, ну, ведаеш, 1,5-2 гады хіміі, напэўна, будзе, то бок уже стаўленне змянілася. Я звярну адразу такі нюанс. То есть вот сукамернікі паглядзелі гэты сюжэт па ОНТ,
але яны чамусьці адразу, як тут кажуць, ідэнтыфікавалі, пра каго ідзе размовы, асобу ідэнтыфікавалі. Ну, відавочна, то бок, ну, на той момант мяне якраз прызналі палізняволеным. Я даведаўся пра гэта праз лісты, праз сустрэчу з адвакатам. Вось, і, ну, напэўна ж, на той момант палізняволеных быў толькі я і гаспадар Жамчужны. Вось, гаспадара Жамчужны, там іншыя патрабаванні, справядлівы прагляд суда, патрабаванні вызваліць канкрэтна праваабаронцы, ну, як я потым уже даведаўся, гэта было канкрэтна пра мяне. Я не думаю, што ў краіне на той момант было зашмат палізнявольных, якія накідавалі петлі на этого спадара жандарма. Вось. Тое, што я проста ўдакладню, мне цікавы сам момант. Вось стала вядома, што цябе прызналі палізняволеным. Як гэта ўспрынялі сукамернікі? Ну, сукамернікі, то бок, як і сам гэты сюжэт, потым яны больш сур'ёзна паставілись. То бок, у людзей, які знаходзяцца ў зняволенні, увогуле такое стаўленне, што, ну, рэальна ёсць пытанне, а вам там плоцяць, вот вы там па плошчам скочыце, яшчэ нешта робіце. Хто вам за это плоціць? Кажу, ну, ніхто, мы вот реально. І яны не разумеюць, для іх як бы там, дзе няма нейкага для сябе профіта асабістага, для іх складана зразумець, як чалавек можа там за нейкую ідэю, там нейкія аморфныя такія паняткі змагацца, і таму гэта зноўкі, это больш такое, ну, іранічнае стаўленне. А калі яны бачаць, што там генерал-майор міліцыі распінаецца, там машыць рукамі, з пены рта даказвае, што там на ком-то клейма няма дзе ставіць, то яны ўжо так разумеюць, што да, паходу. Прычым даходзіла да такіх жартаў уже потым праз гэты самы сюжэт, што у мяне сукамернікі сидзелі, там у аднаго был тэрмін 5,5, у іншага ён уже сидзел 7 гадоў, яму яшчэ трэба было 2 дасядзець. І яны такія, ведаеш, можа мы яшчэ раней за цябе паедзем, як бы, ну, да хаты. Так што, вось. Добра, а паглядзеў гэты сюжэт, у чым асабіста для сябе ты убачыў там абразу? Ну, абразы не абразы, скажем, на абражаных ваду возіць, як кажуць. Я не столькі абразіўся, сколькі гэта, ў прынцыпе, дыскрэдытавала мяне і, ў прынцыпе, весь анархічны рух. То бок, калі чалавеку, ну, проста дазволена хлусіць, чалавеку, там, скажем, які займае нейкую вышэйшую пасаду, хаця, як бы, для мяне, прынамсі, адпаведнасць пасады, гэта адпаведнасць, як бы, ну, кепскасці, да, чалавека, так скажем. Вось, ну, калі чалавек можа на всю краіну хлусіць адчынна пра колькасць там іх крымінальных справаў, калі там адчынна, там, прынамсі, парушаецца там самыя простыя правы чалавека, да, кшталту прэзумпцыі невінаватасці, да, калі чалавека да прысуду ўжо кажа, што ён хуліган, што ён там яшчэ нехта, што там і гэтак далей, то відавочна гэта, ў прынцыпе, ціск, як мінімум, на маіх сваякоў, як мінімум на мяне у межах там тых же сукамернікаў. Невядома, як там яны ставяцца. А часам я вам скажу, што людзі, якія знаходзяцца ў зняволенні і вельмі добра ставяцца да адміністрацыі, у прынцыпе, да міністэрства ўнутраных спраў. Вось. Ну і, прынцыпе, мои сваякі, яны не ведаюць, што адбываецца, не ведаюць, што можа будзе адбывацца далей са мной, таму што, ну, вышэйшая планка ўсё ж 3 гады. І тут яны, напрыклад, бачаць такі сюжэт. Відавочна, гэта можа як мінімум напужаць людзей. Вось. І гэта для мяне першыя такія моманты, супраць якіх я вырашыў так паўстаць, да, скажем, нагадаць ім, што так рабіць нельга, умоўна кажучы. Мне сапраўды цікава ў дадзены момант, у дадзенай сітуацыі такое, калі хлопцаў, якія праходзілі па справе патрыётаў Белага легіёна, вызвалілі, я шмат у каго потым пытаўся, вот, в прынцыпе, вы сядзелі, з вас усе абвінавачванні знялі, ці будете вы зараз дамагацца, ну, не, кампенсацыі нейкай, падаваць у суд, і толькі некалькі чалавек сапраўды падрыхтавалі паперы і падаліся, а астатнія там сказалі, ну, можа, ай, што нам звязвацца. Былі такія думкі, навошта звязвацца? У прынцыпе, напэўна, можа, на жаль там для маіх сваякоў, на жаль для маіх блізкіх, што ў мяне такіх думкі узнікаюць вельмі зрэдку. Прынамсі, калі туды патрапіў, я дакладна проста пераканаўся ў тым, чым я займаюсь. То бок я дакладна ведаю, што такой сістэмы, у прынцыпе, не павінна існаваць. Пенітэнцыярная сістэма сучаснай Беларусі гэта проста канвейер. Канвейер, дзе проста такія жырнавая перамалваюць людскія лёсы. Гэта нікого не выпраўляе. Гэта не спабуляе нас як грамадства ад нейкіх там злачынных элементаў, як гэта прадстаўляецца ўсім. Вось. І таму як бы такіх пытанняў не ўзнікала. То бок калі ўжо, ну, ты, скажем, назвался груздзем, лезь у лукошку, як кажуць. Таму як бы пытанне звязвацца, не звязвацца, ну, я думаю, скажу, в моім выпадку уже позна задаваць себе такія пытанні. Ну, меркантыльнае такое пытанне. Ўсё ж такі падаць у суд, гэта справа, ну, каштуе пэўных грошай.
хаця б з гэтага пункту гледжання. Ну вот я вот бедны няшчасны анархіст, дзе мне ўзяць грошай на тое, каб адвакату заплаціць, судовыя ўсе гэтыя выплаты зрабіць. Ну, часто на самой справе такія штукі працуюць, як салідарнасць. Вось я вам распавяду прыклад такой, зусім недалёкі. Калі мы ехалі збіраць Паліенку з метро, зараз таксама прызнан палітвязням, перадачу. І мы ехалі, мы просто ў маршруткі пабачылі нейкага хлопца, там ён з дзіцёнкам уже, вось. І ён просто, мы размаўляем, а нам якраз дашлі лісты ад нашых сяброў, ад антыфашыстаў, ад паплечнікаў. І ён паварочваецца, кажа, ну, гаспадарства, я ведаю, хто вы, а можна я вам дапамагу? Мы, ну, дапамагі, а як, што? Ну, дзякуй там цябе за любую дапамогу. Кажа, ну, от грошы вам дам. Кажа, мне не трэба, то бок мы там нам сябрамі збіраем нешта там. Вось. Не, давайте я вам дапамагу. Ён реально прям нам суе суму такую, ну, даволі вялікую, скажем. Яна там могла нам дапамагчы сапраўды, скажем. Это палову, умоўна кажучы, нашай перадачы, да, там. Вось. І як бы, ну, і гэта просто было круто. Вот на простая такая дапамога, хто-то тебе просто руку паціснець на вуліцы, як это часто здараецца. Я вельмі здзіўлены быў на самой справе такой рэакцыі. Я хадзіл, там часам мне за дзень некалькі людзей сустракалось, малайчына. А хто-то вот прям кажа, давайте я вам дапамагу. Прычым не скажа, што это вось на Паліенку, это на што-то, а просто вам. Як бы, ну, відавочна, што все гэты грошы, ну, там, ідуць, конечно, там на справу, да, там на таму ж з метра яшчэ кудысьці, бо яго там вельмі моцна зараз прэсуюць. Калі чытаеце навіны, то пэўна ведаеце гэта. Вось. І таму, я думаю, вось такім чынам гэта ўсё і працуе у тым ліку. Добра, ўсё ж такі падрыхтаваць усе неабходныя дакументы для падачы ў суд, гэта трэба валодаць пэўнымі ведамі. Ці атрымлівалі нейкую дапамогу, кансультацыю, ці самі валодаеце гэтымі ведамі? Сам, на жаль, не, хаця это трэба ведаць, ужо шмат больш ведаю, на жаль, зноўкі. Напэўна, наўрад ці я хацеў бы з тым перасекацца ў жыцці. Тут я проста павінен падзячыць людзям такім, праваабаронцам у тым ліку, яны вельмі вялікую справу робяць. Той же праваабарончы цэнтр «Весна» ўжо не раз як бы просто дапамагаў з юрыдычнай нейкай кансультацыяй, просто з нейкімі афармленнем таксама у тым ліку дакументаў. Гэта велізарная праца, это вельмі крута, што яны, скажем, дапамагаюць людзям, якія просто, скажем, дзесьці былі заўважаны ў нейкай палітычнай, каля палітычнай дзейнасці. Яны малайцы. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што ў нас у гасцях анархіст Вячеслав Касінераў, і мы гаворым пра яго спробу праз суд дамагчыся выбачэнняў ці нейкай кампенсацыі за знявагу яго годнасці і гонару ад тэлеканала АНТ і кіраўніка мінскай міліцыі. Слухайце нас. Теж не фуричить, вже котру пісню я бачу, стоїш сама. Якісь потвори тебе кличуть, до себе кличуть. Були часи, були дискачі, варені джинси у скліпах всі кола. Але й тоді я чув, кажуть, були шмаркачі, що не любили ані фанку, ні рок-н-рола. Вулиця Івана Мазепи, 2-3 хвилини до ранку, і я два пальці надрати дубу тим, хто кохану надиває коханкою. Прага чи Нью-Йорк недалеко є, за корчмою вдоване поле, без проблем отримач і в яйко, і в млеко. Місто Київ, Піддубний Микола. Жа-ля-ля-ля-ля, Піддубний Микола. А в тебе совісті зовсім ні нема. Нові балетки, спідничка, тобі так кличе. Хлоп'яток хлопчиків з глузду і з розума. Один на одного блискавки клечуть, скриплять штахетами гості з твого села. Діджей намилився хутко робити ноги, ти піврайону лобами докупи звела. Петру Підкові ти сказала човгай, човгай, вулиця Івана Мазепи, 2-3 хвилини до ранку, і я два пальці надрати дубу тим, хто кохану називає коханкою. Прага чи Нью-Йорк недалеко, за корчмою вдоване поле,
Микола. Еврорадио. Новины – наша справа. Пры мікрафоне Роман Усцінаў каротка пра асноўныя падзеі. Тэракт у Барселоне не зменшыць колькасці беларускіх турыстаў у Іспаніі. Такое меркаванне ў каментарыі Еўрарадыё выказаў дырэктар Рэспубліканскага цэнтра турыстычных арганізацый Валентин Цехмейстер. Возникает небольшое волнение и паника у людей, надо быстрее покинуть этот регион, особенно если это произошло рядом с тобой, это еще под впечатлением. А те, кто этого не видел, ну и потом это наша психология. Трудно испугать русского, белорусского путешественника такими событиями, что он туда не поедет. Лічыць Валентин Цахмейстер. Нагадаем, учора ў цэнтры Барселоны аўтафургон урэзаўся ў пешаходаў. У выніку 13 чалавек загінулі, а яшчэ каля сотні атрымалі раненні. Беларусаў сярод пацярпелых не было. Кіроўца фургона ўцёк з месца здарэння. Спачатку паведамлялася, што яго затрымалі, аднак потым гэта інфармацыя была абвергнутая. Нацыянальны банк вярнуў БСБ банку ліцэнзію на працу з фізычнымі асобамі. Пры гэтым ён будзе працягваць маніторынг дзейнасці беларуска-швейцарскага банку. Нагадаем, Нацбанк адклікаў ліцэнзію на працу з фізычнымі асобамі ў БСБ банка 26 чэрвеня. Прычынай сталі парушэнні, якія знайшліся падчас праверкі банка. Што гэта былі за парушэнні, не паведамлялася. На пачатку жніўня старшынёй праўлення БСБ банка быў прызначаны Сергей Дубкоў, колішні намеснік старшыні праўлення Нацбанка. Беларускі ўрад не будзе скарачаць колькасць першакурснікаў ва ўніверсітэтах, аднак кантраляваць прыём абітурыентаў у ВНУ цяпер будуць міністэрствы працы і эканомікі. Пра гэта заявіў віцэ-прэм'ер Васіль Жарко. Ну а больш інфармацыі запрашаю чытаць на нашым сайце euraradio.fm. Роман Устінаў, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еврорадио. Новины – наша справа. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У нас у гасцях анархіст Вячаслаў Касінераў. З вами Зміцер Лукашук. І нас можна не толькі слухаць, але і глядзець наш стрым з Вячаславам праз Facebook, УКонтакте, Одноклассники і на канале YouTube. 6 красавіка 2017 года у сюжэце на канале АНТ кіраўнік мінскай міліцыі Александр Барсукоў заявіў наступнае. Гэта звычайны хуліган, на якім клейма няма дзе ставіць па вялікім рахунку. 3 разы прыцягваўся да крымінальнай адказнасці за хуліганства, 3 разы прыцягваўся да крымінальнай адказнасці і за псаванне маёмасці. Вячаслаў Касінераў і яго сукамернікі, паглядзеўшы гэты сюжэт, прыйшлі да высновы, што ў гэтым сюжэце і гэтымі словамі абражаюць менавіта вот яго, гэтага нашага вядомага анархіста. Прыняўшы гэтую абразу на свой рахунак, Вячаслаў вырашае звярнуцца ў суд. Справа даходзіць да суда. І што? Ну, кажучы, і што, я пытаўся не пра вынік, а як праходзіў увесь працэс. Я зразумел. Ну, пачнем з таго зноўкі, што я ілюзій асабістых не пытаў наконт таго, што там адбудзецца на гэтым судзе. Бо зноўкі, я гэту сістэму не веру. І прынамсі, калі казаць пра нейкія мэты, якія ставіў перад сабой, калі пісаў гэту там скаргу, іск гэты, то я яе здабіўся. Я вельмі ўдзячны журналісту Тутбай, вельмі якасна зрабілі справаздачу пра гэта, сфоткалі той дакумент, у якім Барсуков, не явіўшыся сам на суд, ён як бы прызнае, што ён казаў пра мяне, але тут же кажа, што там ёсць фотаздымкі гэтага, дарэчы, адказу, але тут же кажа, што як бы там не названа ні прозвішча, нічога, значыць, як бы, ну і нема за што з нас пытаць. Вось. Як бы, але па каментарам на тым же Тутба, як бы відавочна, што проста я здабіў з таго, чаго хацеў, скажем, прыдзяржаўныя такія прапагандысцкія СМІ разам з Міністэрствам унутраных спраў сябе чарговы раз дыскрэдытавалі. Гэта чарговы паказчык таго, што ў гэтай краіне
Вось у гэты прамежак часу ёсць такая жорсткая спайка, да, мус нейкіх прыдзяржаўных каналаў, там іншых сілавікоў, мажліва, это нейкія КДБ і гэтак далей. Вось, і яны як бы вельмі так пільна супрацоўнічаюць у межах таго, калі трэба там некага дыскрэдытаваць, калі змяніць яго там у горшую накірунак нейкага актывіста перад судом, скажем, народнае меркаванне нейкае, нешта такое. Таму як бы памеркаванне людзей, оно на 95, напэўна, 98% такое, што да, значит, цяпер можна. Это вось тое ж самае, памятаеце, калі выпадак быў, калі там на 3 літары паслалі, інспектор, да і падаецца. Это вось тое ж самае, як бы цяпер, да, людзі кажуць, все, цяпер можна казаць, што там, выбачайце, вусаты касматы, краіну там это самае, вось, а я імя не назвал, значит, мне нема за што, типа, караць, вось. Як бы і гэта, як бы чарговы раз падкрэслівае, што такія метады ў нас не дзейнічаюць, і цяпер стаўленне да гэтага будзе зусім у людзей іншыя, і яны будуць забіраць нейкія іншыя шляхі, альтэрнатыўныя. І як бы тут ужо, скажем, включаецца наша, скажем, прапаганда і дзейнасць як анархістаў. Атрымліваецца, для суда галоўнае, каб у гэтым сказе, які я цытаваў Барсукова, прагучала слова там хуліган касінераў. Вот тады б можна было пра нешта казаць. А так, ну, невядома, пра якога гэта чалавека кажуць, што там за чалавек, які накінуў пятлю там на гарадавога, які там правёў перформанс, імя не названае, ну, можа, это такі іншы чалавек там праводзіў перформанс. Можа, это гаворка пра міністра Шуневіча, які там таксама перформанс на адкрыцці памятніка праводзіў. Усе разам яны там былі. Згодзін з вамі, але я думаю, што нават калі б то прагучала, проста для суда гэта б не было вырашальным, і нейкая лазейка была б знойдзена, і ўсё роўна мне б адмовілі у іскі ў любым выпадку, позве гэтай. Але сэнс у тым, што такой сюжэт быў, і мы его глядзелі. Потым ён быў выдалены на самой справе, дзе называлі, там они назвалі мне, правда, косінеров. Вось. Потым ён быў выдалены. І зноўкі гэта чарговы раз падкрэслівае то, што у любым выпадку, у любой там цімрашальнай сітуацыі, калі пра чалавека адчынна хлусяць на всю краіну, калі нават сам чалавек прызнае, што ён кажа пра мяне, але ж, кажа, у нас у законе так прапісана, значыць, як бы і, скажем, взяткі гладкі, вось, гэта, значыць, не дзейнічае. То бок тут зноўкі, як анархіст, я просто кажу пра тое, што ў гэтай краіне нават тыя прапісаныя законы, якія ёсць, у прынцыпе, не дзейнічаюць у межах таго, што, скажем, завадатарам такім, хто задае ўвесь тон, увесь нейкі тэмп таму, што адбываецца ў нас у грамадзянскім, там, палітычным, каля палітычным жыцці, з'яўляюцца сілавікі, на жаль. Вось, як казаў спадар Шуневіч, апора, да, самая галоўная апора гэтага рэжыму. Суадносна адсюль думаць, што іх можна неяк пакараць, прызваць да адказу такімі метадамі, ну, яна, пэўна, вельмі наіўная, і я не спадзяваўся ні на што такое. Нашы слухачы нагадваюць мне даўнюю гісторыю, якая здарылася з паэтам Славамірам Адамовічам, якога ў свой час асудзілі на тэрмін за верш «Забіць прэзідэнта». Імя там не было названае, а прычым на той час яшчэ не дзейнічаў гэты ўказ, і тады было вельмі шмат у нас у краіне прэзідэнтаў. Былі прэзідэнты банкаў, прэзідэнты арганізацый розных. Якога прэзідэнта забіць у вершы заклікаў Адамовіч, незразумела, імя не сказано, тым не менш яго асудзілі за вот, знявагу, ці як там была фармуліроўка канкрэтнага чалавека, а ў дадзеным выпадку вот, как бы, не змаглі ўсё ж такі суд не ўбачыў, што справа шла менавіта, нягледзячы на тое, што ў кантэксце пэўнай падзеі, пэўнага перформанса, ўсё адно гэта не ўбачыў, што размова шла пра канкрэтнага чалавека. Ну так, зноўкі, і тут я паўтаруся, напэўна, інасказальна, мажліва, дагэтуль казаў, то бок адзін закон працуе для нас, іншы закон працуе для, скажем, такой нейкай эліты, да, этой аграрнай нейкай у гэтай краіне, ну і для сілавікоў. То бок відавочна, што ім можна нас абражаць, там, да, прямым тэкстам дасылаючы на 3 літры, ім можна нас збіваць. Вось, тут я маю сам за плечыма вялікі шэраг там выпадкаў, калі там 4 мапаўцы мяне затрымала, зламалі скіюс, іх проста не знайшлі, выбачайце, хто цябе зламаў, невядома. Вось, ім можна таксама казаць, што заўгодна. Зноўкі, гэта проста паказчык таго, якім чынам гэта адбываецца ў нашай краіне, што нас будуць судзіць аднім законам, іх будуць судзіць іншым. Напэўна, гэта так. Але, можа, вот спадар касінераў выставіў такі вялікі рахунак нашым бедным няшчасным праваахоўным органам, што яны проста не ў сілах былі такое заплаціць, і таму суд пайшоў насустрач.
Да я думаю, тут больш праблема не ў грошах была, а тут больш праблема ў пазіцыі нашай дзяржавы. Пазіцыя такая, ведаеце, гапаватая. Даваць, скажем так, умоўна, калі выражаюсь такімі, скажем, тэрмінамі, это заднюю, скажем, да, то есть нейкія саступкі рабіць, гэта не па іх, то бок яны будуць бадацца да канца, і зноўкі я нагадваю, што спадар Барсукоў у сваём адказе канкрэтна сказаў, што да, так, ён казаў пра мяне. Гэта яго канкрэтнае меркаванне, што пацвердзіў суд у далейшым. Вось. І як бы все яго вось гэтыя закіды пра то, колькі ў меня там крыміналак і пра мои клеймы, гэта яго суб'ектыўнае меркаванне, хаця чалавек пры гэтым самі прадстаўнікі МУС на судзе сказалі, што чалавек знаходзіўся ў форме, на фоне ГУВД, суадносна ён канкрэтна выражаў пазіцыю МУС. То бок пазіцыя МУС это такая не саступаць, такая гапаватая, все, ты все роўна вінаваты, але бач, як бы ты тут нічога не маеш, не можаш нам зрабіць. Ну, вот сказано про 3 крымінальных справы, так. Да, столькі нема? Зараз ужо 2. Ну трэба ж, вот начальнік даў загад, глядзіш і... Да, накідаюць. Ну, я просто думаю, што наступна у меня уже это будзе з такім тэрмінам, што вось, то тут нават калі мне апынулася апошняя штрафам, то гэта быў все роўна закід пра то, што наступна ўжо, каб вы разумелі, это, ну, хуліганка это асноўны артыкул, па якім зараз суд актывістаў. 339 частка, там іх 1, 2, 3, да? І вось як бы пры паўторы гэта ўжо 2, частка 2, і гэта да 6 гадоў. То бок я думаю, нават калі мне далі штраф, мне все роўна пакінулі крымінальную справу. Плюс я нават, ну, так нагадаю, што у меня нават адміністратыўнай хуліганкі да гэтага не было. Таму вось то, што я там Барсукоў казаў пра крымінальныя справы, там нейкія ўвогуле хуліганкі, это просто трызненне абсалютовае. Добра, суд прыняў такое рашэнне. Ці ёсць магчымасць абскардзіць рашэнне суда і ці будзеце вы гэтай магчымасцю карыстацца? Магчымасць ёсць, конечно, 10 дзён то судзейнейшае. Мы будзем это абскарджваць відавочна. Плюс, я думаю, што мы пойдзем далей, і гэта будзе нейкі іск за клевету непасрэдна ў мой бок, на спадара Барсукова непасрэдна. Вось. І плюс, як бы, его адказ, это вельмі класна. Цяпер у меня ёсць на руках дакумент, дзе чалавек канкрэтна кажа, што так, ён казаў пра мяне, ён казаў это ў СМІ, выбачайце, на всю краіну, а ведаеце, гэта там, я не памятаю які, там 180 ці 188, гэта крымінальны артыкул, дарэчы, заканадаўства. Я, конечно, гэта не веру, і відавочна, конечно, нікого не пакараюць, але зноўкі паказаць, што гэтыя людзі, калі начапілі на себя там нейкія пагоны, маюць права там, скажем, то, што дазволена кесарю, не дазволена там іншым, да, вось я просто жадаю іншым разам гэта паказаць, каб у людзей не было ілюзій пра то, што калі іх там нешта пакуль не тычыцца, гэта як бы, ну, будзе все нормально. Не, закон у гэтай краіне ў тым выглядзе, які на ёсць зараз, не дзейнічаюць. Не гэта, ў прынцыпе, трэба змяняць, і сядзецца не атрымаецца. Вось. То есть атрымліваецца так, што у цябе ёсць маральнае права, от калі ўсё ж такі, ну, лічыць, што конкретный человек парушыў конкретны артыкул, і гэты артыкул крымінальны, так. Можна назваць яго крымінальнікам? Прынамсі, па яго дзеянням, па яго ўчынкам, зноўкі, у меня есть на руках дакумент, дзе ён конкретно кажа, што так, я кажу пра Касінерава, там ёсць маё прозвішча, я тут вось то, што я нагаварыў пра яго, гэта маё суб'ектыўнае меркаванне, это фігура мовы, там, фігуральны нейкі выраз. Ну, трызненне і смех, канешне, але як бы у меня на руках зараз ёсць гэты дакумент. Гэты дакумент ужо адфоткан, ён у сеціве, вось. Як бы з падкрэсленымі пэўнымі радкамі, хай знаёмяць спадары з МУСа, вось, і базіруючись на гэтым, распаўсюд хлуслівых звестак праз СМІ, гэта канкрэтны так артыкул крымінальнага кодекса. І у, скажем, ну, зноўкі, я ў гэта не вельмі веру, але нават у нейкай дэмакратычнай краіне гэтага чалавека, хутчэй за ўсё, ён бы сам запытаў, выбачайце, можна я в адстаўку? Таму што я дыскрэдытую тут, як бы, скажем, ўсё сваё міністэрства. Вядома, у нас гэтага не адбудзецца, але зноўкі я не маю такой мэты, я веру, што ў нас гэта не спрацуе. Я просто паказваю людзям усім гэтым, і я лічу, што я паспяхова это раблю, судзячы, гледзячы па каментам, па водгукам, што вось такім чынам это все у нас працуе. Слухай, ну давай вот такая ситуация. Правоохоўныя органы стаяць на абароне парадку, спакою ў краіне і гэтак далей. Анархісты, такія вось неспакойныя людзі, ад якіх пастаянна трэба чакаць якой-небудзь там, я не ведаю, пачынаючы ад перформанса і заканчваючы, можа быць, там падпаленымі дзвярыма КДБ. Ну, то есть, вот, магчыма, такім чынам вот, людзі, клапоцячыся
пра спакой у краіне, ну хай і перабольшваючы крыху паўнамоцтвы, але прыцягваюць да адказнасці так прэвентыўна. Превентивно. Вельмі добрая такая штука, превентивно, да, як у Орла калісьці было думка злачынства, да, мысли преступления, да, калі ты подумал, і гэта уже можа быць злачынствам. Ну вось тое меркаванне, якое вы только што выказалі, гэта тое меркаванне, якое вельмі класнае, якое хацелось бы, щоб панавало ў грамадстве. Але цягам, я думаю, як мінімум апошніх пратэсных вось гэтай вясны пратэснай, мы пабачылі, што анархісты это найбольш такая прагрэсіўная частка пратэсту, найбольш такая частка арганізаваная, якая актуальныя патрабаванні выказвае, якая ў сваіх дзеяннях не паказвае нічога таго, што магло бы дыскрэдыцироваць там, у прынцыпе, нават анархічны рух. По факту, як бы, мы просто прапануем сапраўды парадак і ўзаемадапамогу праз салідарнасць. А вось гэта жалезная такая пята, спадар Шуневіч як бы не скрывае, да, і его адно з інтэрв'ю на нейкім дзяржаўным тэлеканале ён канкрэтна казаў, што моё глыбокае перакананне, усё добрае трэба насаджаць. Дык вось такімі, думаю, меркаваннямі дарожка відавочна куды ўсцелена. Вось, і той парадак, той спакой, які можа, напрыклад, пабачыць замежнік, які просто прайшоўся па вуліцы Менску, як у вас тут чыста, як у вас тут спакойна, просто не бачны праз што, праз дручкі, праз біццё, праз арышты, праз палітычнае зняволенне. Вось гэта ўсё коштава парадку, і мы як бы гэтаму парадку відавочна адмаўляем. І наш парадак гэта не спальныя дзверы КДБ. Любы гвалт, просто я так трошку слова ставлю, любы гвалт, які гвалтоўныя дзеянні з боку анархістаў, гэта адказ на той штодзённы гвалт, штодзённы пераслед, які адбываецца ў прынцыпе з усімі намі. Таму як бы нават калі б это было нешта надзвычайнае, як вось адна з апошніх спраў, калі там спалілі нейкі банер, да? Частка анархічнага руху ўзяла на сябе адказнасць. Гэта просто дробязь, гэта кропля ў параўнанні з тым, што зараз адбываецца ў прынцыпе з усімі актывістамі і усімі астатнімі. Ну, а прыгадваючы твае словы пра тое, што ты там вярнуўся з СІЗА увесь у вошах і гэтак далей, то ці можа быць гэта яшчэ можна як расцэньваць як катаванні? Ну так, то бок не СІЗА, а СЦИПа, там як бы сидел конкретно с людьми цалкам десоциализированными, там с людьми без вызначенного места жыхарства, это специально так адбывалася. Вось. І я зараз нагадаю просто про то, що адбываецца Паліенка. Паліенка зараз канкрэтна адміністрацыя, ён адбыў 4 сутак у ШИЗА толькі за то, што ён адмовіўся мыць санвузел. Відавочна, па турэмным паняткам гэтага рабіць нельга. Ты адразу пераходзіш у ніжэйшую касту, над табой усе здзекуюцца. Уздоўж там да збіцця і шмат чаго іншага. Вось, ён адмовіўся гэта рабіць, это было адзін з апошніх парушэнняў, за які ён як бы патрапіў у ШИЗА. Вось як бы як адміністрацыя ўдзейнічае. На ўсіх моих сяброў антыфашыстаў навешалі ярлык экстрэміст. Там ну все эти біркі, жоўтыя, там памаранчавыя і гэтак далей. Вось як бы гэта адбываецца. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у студыі ў гасцях сёння быў анархіст Вячеслав Касінераў, і мы гаварылі пра няўдалую спробу прыцягнуць да адказнасці дзяржаўны канал АНТ і начальніка мінскай міліцыі Александра Барсукова за абразу гонара і годнасці. Слухайце Еўрарадыё, з вами быў Зміцер Лукашук.